беларускім канале самая беларуская праграма «Моўнік». Добрый дзень, з вами Вольга Іскрык. Да нас у студыю завітаў кандыдат філалагічных навук Ігар Клімаў. Добрый дзень. Гэта значыць, што сёння мы будзем гутарыць пра гісторыю нашай мовы. І маё першае пытанне. Мы ведаем, што ў часы Вялікага княства Літоўскага існавала высока развітая старабеларуская мова, на якой працавалі суды, выдаваліся дзяржаўныя распараджэнні, вялося летапісанне, справаводства, напрыклад, літоўская метрыка, якая акумулюе сотні тысяч дакументаў. На старабеларускую мову перакладаліся авантурныя, прыгодніцкія раманы, папулярныя ў тагачаснай Еўропе. Трышчан і Ізота, Александрыя. Аднак, моваю і царквы, і касцёлу заставаліся мовы іншыя, царкоўна-славянская і лацінская. Чаму так адбывалася? Каб адказаць на гэтае пытанне, трэба ўлічыць спецыфіку сярэднявечнага грамадства, у якім развівалася старабеларуская мова. Існавала значная адлегласць паміж пісьмовай і вуснай камунікацыяй, і перавагу мела пісьмо. Найважнейшае значэнне мела камунікацыя з Богам, таму што лічылася, што яна істотна ўплывае на зямное жыццё чалавека. Таму ў сярэднявеччы існавала іерархія сфераў камунікацыі. Высокія сферы – это ўсё, што было звязанае з Богам. І нізкія сферы – усё, што было звязанае з зямным жыццём. Рэлігія еўрапейцаў, хрысціянства, да нашых продкаў-язычнікаў была прынесеная звонку. Таму разам з ёй прыйшлі і чужынныя мовы, якія і выкарыстоўваліся для новага культу. У выніку высокія і нізкія сферы камунікацыі абслугоўваліся розна. Тут мы не адзіныя. У Еўропе ўсё сярэднявечча ў якасці такіх высокіх моў ужываліся лацінская ў каталіцкіх краінах і грэцкая разам з царкоўна-славянскай у праваслаўных. Фактычна лаціна доўгі час была інтэрнацыянальнаю моваю Еўропы, а Ватыкан дазволіў весці ўсё набажэнства на нацыянальнай мове толькі ў 30-е гады мінулага стагоддзя, менш за 80 гадоў таму. Аднак гэтыя сакральныя мовы, лацінская ці царкоўна-славянская, не былі роднымі ні для воднага народу. Фактычна, яны былі мёртвымі мовамі, чыё існаванне падтрымлівалася штучна, шляхам працяглага навучання. З гэтай прычыны веданне высокай мовы канцэнтравалася ў пэўных карпарацыях: святары, манахі, канцелярысты, настаўнікі, вучоныя. Асноўная частка насельніцтва не валодала высокай мовай і пры патрэбе звярталася да паслуг прадстаўнікоў такіх карпарацый. Аднак нават у сярэднявеччы не ўсё зводзілася да рэлігіі. Заставалася шмат светскага, штодзённае жыццё, гандаль, праца, ўлада. Абсалютова правільна. Таму нізкая сфера камунікацыі ў эпоху сярэднявечча рэпрэзентавалася двума варыянтамі мовы: нізкім пісьмовым і нізкім вусным. Пісьмовы варыянт абслугоўваў чыста светскую камунікацыю, права, апрача царкоўнага, суд, дыпламатыю, гандаль. Вусны варыянт – гэта жывая народная гаворка, якую чалавек засвойваў у сям'і і ад суседзяў без усялякага навучання ў школе. Атрымліваецца, што існавала як мінімум 3 моўныя плыні. Высокая мова, на якой пісалі і чыталі, і 2 нізкія, пісьмовая і вусная. Так, пры гэтым 2 нізкія плыні былі генетычна звязаныя паміж сабой. Аднак пісьмовая плынь хутка адрывалася ад жывога маўлення, бо была пісьмовай мовай кіруючых эліт, якія супрацьпастаўлялі сябе астатняму насельніцтву. І гэтая нізкая пісьмовая мова развівалася пад уплывам сакральнай, высокай мовы. Такія нізкія пісьмовыя мовы вучоныя называюць народна-пісьмовымі. Яны мелі лакальны ўжытак і абслугоўвалі зносіны пераважна аднаго народу ці групы роднасных народаў. У перыяд з 9
да 15 стагоддзя у Еўропе іх было немало. Англосаксонская, верхняя і ніжнянямецкая, каталонская, галісійска-партугальская і шэраг іншых. І сярод іх сваё месца займае наша старабеларуская мова. Значит, лічылася, што матэрыяльную сферу мусіць абслугоўваць старабеларуская мова, а духоўную сферу сакральныя мовы. Так, і ў сакральную сферу народна-пісьмовыя мовы пэўны час не дапушчаліся. Аднак паступова функцыі гэтых моў немінуча пашыраліся за кошт перакладаў ці імітацыі тэкстаў з сакральнай сферы. Перакладаліся малітвы, рэлігійныя гімны, апокрыфы. Гэты працэс назіраецца і ў гісторыі старабеларускай мовы з канца 15 стагоддзя. Такім чынам, народна-пісьмовая мова наступала на сферу высокага, сакральнага? Ведаеце, вельмі нязначна. Касцёл і царква па-ранейшаму карысталіся амаль выключна сакральнымі мовамі. А доля старабеларускай мовы ў рэлігійнай сферы ўзростала галоўным чынам за кошт літаратуры. Прычым у тых умовах такой літаратурай нярэдка станавілася Біблія. Ну, не ўся, а яе часткі найбольш цікавыя і займальныя для насельніцтва. Ну, напрыклад, пакуты Христовы ці асобныя кнігі старога запавету. З канца 15 і на працягу ўсяго 16 стагоддзя з'яўляецца выхаваўчая, павучальная і забаўляльная літаратура на старабеларускай мове. Тут прысутнічаюць творы як з рэлігійнай сферы, напрыклад, жыцці святых ці пераказы біблійных гісторый, так і творы, ну, скажем так, звязаныя з больш светскай, не рэлігійнай галіной. Напрыклад, гістарычныя аповеды, раманы. Такія творы перакладаліся у асноўным з заходнееўрапейскіх моў. Аднак надыход рэфармацыі прынёс значныя змены ў статусе і функцыях народна-пісьмовых моў. У нашым выпадку старабеларускай мовы. Так адбывалася пераважна ў тых краінах, дзе рэфармацыя перамагла. Нас жа рэфармацыя толькі крыху закранула, хаця і прывяла да з'яўленню шэрагу пратэстанцкіх твораў на старабеларускай мове. Тым не менш, нават у залаты век старабеларускай мовы у другой палове 16 і першай палове 17 стагоддзя узнікла не так шмат твораў сакральнага характару на старабеларускай мове. Скажам, катэхізіс Сімона Буднага ці Евангелие ў перакладзе Васіля Цяпінскага. Спадзяюся, наша размова дазволіла гледачам шмат што расставіць па сваіх месцах. Дзякую нашаму эксперту. Дзякую вам за змястоўныя пытанні. Сёння мы мелі магчымасць яшчэ раз пераканацца, што продкі заставаліся верныя мове праз стагоддзі. То і нам не годна пакідаць яе. Да сустрэчы!